Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць усе падзеі, а іх у нас багата апошнім часам здарылася і, спадзяюся, будзе здарацца на больш пазітыўных падзеяў. Мы абмяркуем з палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Спадар Александр, безумоўна, самая галоўная тэма гэта тое, што адбывалася учора. Гэта як самі перамовы паміж спецпрадстаўніком Трампа Джонам Коулам з Лукашэнкам у Мінску, так і тое, што стала вынікам, прынамсі тым вынікам, які мы пабачылі і пачулі гэтых перамоў. Найперш гэта вызваленне вялікай групы палітвязняў, прычым 15 чалавек з 250 вывезена, дэпартавана з краіны, усім астатнім дазволена, прынамсі пакуль заставацца ў Беларусі. І давайте пачнем вось чаго. Перад гэтым вызваленнем вы неяк так адным са сваіх эфіраў прамовілі, што паводле вашай інфармацыі можа выйсці гэтым разам быць вызвалена 200 чалавек. Хтосьці скептычна ставіўся, хтосьці разлічваў на большую лічбу, але ўсё ж такі, наколькі тое, якім вам бачыўся гэты працэс, яно адпавядае па выніку таго, што мы маем. Я маю на ўвазе і лічба, і засталіся дэпартаваныя, то есть увесь гэты працэс. Што тычыцца лічбы, я казаў, што 200 з гакам будзе, як мінімум 200. Таму фактычна моя крыніца аказалася надзейнай, так што буду па магчымасці карыстацца і надалей ёю. Гэта першая выснова. Па-другое, дзякуй Богу, у прынцыпе, што такая вялікая група, і, дарэчы, я хочу сказаць, што працэс ідзе з нарастаннем. Нагадаю, што калі Джон Коул, спецпрадстаўнік амерыканскі па Беларусі, прыязджаў у Мінск летась у верасні, было 53, калі не памыляюся, вызвалены чалавекі. У снежні ўжо 123, цяпер вось 2,5 сотні. То бок штаты прышпорваюць Лукашэнку, і ў звязку з гэтым хочу таксама нагадаць, што вось калі перад 8 сакавіка 18, здаецца, чалавек Лукашэнка памілаваў, то Коул у соцсетцы X адгукнуўся такім стрыманым вельмі твітам. Ён адзначыў гэту падзею, але напісаў, што мы чакаем вызвалення ўсіх. І вось літаральна учора, ўжо вярнуўшыся з Мінска з чарговай групай вызваленых палітвязняў, Коул у адным з інтэрв'ю за штаты маюць намер усіх беларускіх палітзняволеных вызваліць. Дай Бог, каб яно так і было. Лічба, канешне, вялікая, і плюс адметнасць у тым, што гэтым разам большая частка, амаль што ўсе, можна сказаць, засталіся ў Беларусі. Праўда, наконт тых, хто застаецца ў Беларусі, яшчэ такая няпэўнасць. Праваабаронцы паведамляюць, што збольшага гэтыя людзі яшчэ за кратамі яшчэ не выйшлі ў турмах. Аднак тут варта спадзявацца, што гэта толькі справа тэхнікі. Відаць, трэба аформіць нейкія паперы, бо тых, каго выкінулі ў Літву, яны кажуць, там Эдуард Пальчыс у прыватнасці учора казаў, што без ніякіх дакументаў, без пашпартоў, дакладней, нейкія там даведкі, фількавы граматы, так бы мовіць, ім выдалі. Гэта такая дробная падлянка рэжыму, груба кажучы, гэта ўжо не першы раз, і тут амерыканцы не могуць пераламаць Лукашэнку. Але вось у тым, што большасць палітвязняў застаецца, гэта ўжо новы такі момант у гэтым працэсе шляху да так званай вялікай угоды, і гэта, напэўна, безумоўна, гэта станоўчы момант, але тут узнікае пытанне працягу рэпрэсій, бо Лукашенко сам некалькі дзён таму на гэты конт выказаўся. Тут, дарэчы, я думаю, яшчэ на яго псіхалагічна паўздзейнічала і пагроза атрымаць ордэр з Гаагі, з тамтэйшага крымінальнага суду. Менавіта там расследуюцца прымусовыя дэпартацыі палітычных праціўнікаў рэжыму. Следам за Владимиром Путиным Лукашенко наўрад ці хоча атрымаць
гэты ордер, таму таксама, напэўна, гэта паўплывала на змену ягонай пазіцыі. Але ён, заявіўшы, што мы, маўляў, нікога не выпіхваем, не выганяем, тут жа падкрэсліў, што самае дробнае парушэнне закону будзе жорстка карацца, і гэтыя людзі зноў апынуцца ў турме. Таму, канешне, ёсць небяспека, ведаючы досвед іншых вязняў, якія выходзілі, спачатку мелі намер застацца ў Беларусі, але яны траплялі пад такі прэсінг, і адкрытым тэкстам там міліцыянты ці спецслужбісты казалі: лепей з'язджай, бо зноў пасадзім. Што гэтым людзям пазней даводзілася таксама эміграваць. Таму тут трэба сачыць за працэсам. У тое, што рэжым стане белым ды пухнатым, неяк слаба верыцца. Ну так, да, сапраўды, потым просто не вельмі складана гэтаму рэпрэсіўнаму рэжыму стварыць вызваленым людзям у краіне такія ўмовы, што яны самі будуць вымушаныя там альбо уцякаючы ад пагрозы новага затрымання, альбо сыходзячы ад немагчымасці знайсці працу, некуды уладкавацца, неяк уладкаваць сваё жыццё, просто з'язджаць. Але ў такім выпадку Лукашенко, да, сапраўды скажа, руки развядзе, скажа: так они ж самі, это ж бягуць беглыя, чарговыя беглыя. Тое, што стварылі умовы, каб людзі сталі гэтымі умоўнымі беглымі, ну пра гэта ўжо как бы размова не ідзе, ну ж как бы не вінаваты. Але, спадар Александр, імёны, якія ўсё ж таки мы ведаем, якіх людзей, якія былі вызваленыя. Ну найперш, безумоўна, самыя гучныя імёны, яны былі дэпартаваныя, але што можа быць дзіўнае, ці можа быць нечаканае увогуле па спісе тых, ну пра каго мы ведаем прынамсі? Ну, наадварот, тут чаканыя рэчы, зноў жа, як я ўжо сказаў, дробныя падлянкі, нядробныя нават такія рэчы з боку рэжыму. Вось выйшла Кацярына Андрэева, журналістка Белсата, якой дадавалі там тэрмін, здраду дзяржаве, здаецца, ёй прыпісалі. Фактычна ўсё за стрым з пратэстаў, за прафесійную дзейнасць. Дык вось яна, калі выйшла з аўтобуса ў Вільні, першым чынам сказала, што будзе змагацца за вызваленне свайго мужа Ігара Ільяша. То бок, вось гэта ж наўмысна робіцца, канешне, разлучаюць сем'і. Гэтаксама ў снежні выйшаў Віктор Бабарыка, ягоны сын Эдуард за кратамі застаецца. І гэта робіцца наўмысна, не толькі каб асабісты боль прычыніць чалавеку, але, магчыма, каб ён быў болей стрыманы ў выказваннях, і многія палітвязні не хочуць расказваць пра умовы свайго перабывання за кратамі, пра тыя катаванні, здзекі, пад якія яны падпадалі. Так што рэжым у гэтым плане дзейнічае ў сваёй фірмавай манеры. Ну, сапраўды так, будзем спадзявацца, што працэс будзе гэтых вызваленняў працягвацца. Вы слушна заўважылі ў сваім артыкуле, я хацеў бы звярнуць усіх наших слухачоў і гледачоў да сайта інфармацыйнага агентства «Позірк», дзе Александра Класкоўскага ёсць артыкул з гэтай нагоды, і вы кажаце, што я не вельмі стаўлюся да Трампа ухвальна, але за беларускі кейс яму рэспект і ўважуха. Сапраўды, гэта вельмі важная такая падзея, гэта вельмі важна, але калі чакаць, вот як вы лічыце, усё ж таки вот вы узгадалі па нарастаючай, як ішлі вось ішоў гэты працэс вызвалення, прыгадаўшы ад першага там 50 з хвосцікам, потым 120 з хвосцікам, зараз 250. Чаго чакаць? Як вы думаеце, як будзе развівацца надалей гэты працэс? Ну, я ўжо згадаў, што паводле заявы Коула сёлета амерыканцы хочуць паставіць кропку ў гэтым пытанні вызвалення палітвязняў. І я думаю, што яны будуць прыціскаць Лукашэнку, з гэтым будуць патрабаваць, каб наступныя вызваленні былі, ну, як мінімум, не меней маштабнымі. Здаецца, ўжо яны дасягнулі таго, што частка палітвязняў застаецца ў Беларусі, так што ў гэтым плане прагрэс ёсць. Што тычыцца перыядычнасці, ўжо можна казаць пра пэўную цыклічнасць. Вось я згадываў, Коул прыязджаў
у верасні, у снежні, цяпер у сакавіку, то бок такі інтэрвал 3 месяцы. Ну, дасць Бог, недзе бліжэй да лета, можа, у чэрвені, калі раней яшчэ лепей, магчыма, чарговая група палітвязняў выйдзе на волю. І будзем спадзявацца, што там зноў жа апынуцца сярод вызваленых нейкія і значныя персоны, хаця свабода і жыццё кожнага чалавека гэта само па сабе каштоўнасць, якая не мае цаны. Так што я радуюся за ўсіх, хто выходзіць на волю. Ну так, сапраўды, і калі вот так працэс панарастаючы, то варта было б чакаць, што, скажем, падчас наступнага вызвалення можа выйсці і 500 чалавек. Дарэчы, у X Валерый Кавалеўскі напісаў падзяку Джону Коулу і как бы ухвальную такой допіс зрабіў, што, маўляў, дзякуй за тое, што дамагліся і на волю выйшла 250 чалавек. І Джон Коул рэпост. Ну, гэта са сваім, праўда, каментаром, што ўжо на волі 500 чалавек. Ну, то бок, вось па гэтаму трэку яны дамагліся вызвалення 500. Зараз, калі казаць, што вот наступны раз па вот гэтым нарастаючай, калі будзе яшчэ раз вызвалена, умоўна, уявім сабе, 500, то ці будзе гэта азначаць, што ну вот мы это дасягнулі, шла размова там пра 1000 плюс, вот вам 1000. А як жа ж рэпрэсіі, а як жа ж пастаянныя прызнанні праваабаронцамі новых вязняў палітзняволенымі, то бок лічба пастаянна такое адчуванне, што яна, ну, как бы, конечно, змяншаецца, але ўсё адно нулём не становіцца. Яшчэ раз падкрэслю, што амерыканцы ставяць на мэце, каб не засталося ніводнага палітвязня. Гэта Коул асабіста падкрэсліў. Так што, канешне, яны... І сам Трамп, дарэчы, у сваіх твітах, ён жа розную колькасць называў. То 1000, то 1300, аднойчы нават 1500. Карацей, іх мэта ўсіх выцягнуць. Усё ж такі. Я думаю, яны гэта будуць дамагацца. Працяг рэпрэсій – гэта балючая, хваравітая тэма. Ну, тут амерыканцы ў пэўнай ступені праводзяць эксперымент. Хаця прэцэдэнты былі, я потым да гэтага вярнуся коротка, абмалюю. Вось. І, канешне, мы не ведаем, які будзе вынік гэтага эксперыменту, але вось што мы бачым. Мы ўжо абмяркоўвалі з вамі тэму дэпартацыі. Тут нібыта Лукашэнку прыціснулі, нагнулі, як ён кажа, прымусілі пайсці на папятную. І, безумоўна, гэта з падачы дэмакратычных сіл рабілася, яны гэтага не ўтойваюць. І Лукашенко за раздражненнем раз за разам кажа, што таму школу, маўляў, вам на вуха гэтыя збеглыя увесь час нашэптваюць. Ну, вось, дык яны ж нашэптваюць і пра спыненне рэпрэсій. Я думаю, што гэтае пытанне за кулісамі перамоваў таксама з амерыканскага боку ставіцца. Тут ці пойдзе на гэта Лукашенко, вось я сказаў, што досвед быў, праўда, не амерыканскі, а еўрапейскі. Вось калі у 2016 годзе Еўразвяз зняў санкцыі з Беларусі, то да 2020 года фактычна турэмных тэрмінаў за палітыку не было. Лукашенко прытрымліваўся гэтай непісанай дамовы. Просто ён разумеў, што ў іншым выпадку зноў вернуцца санкцыі і ўсё пад адхон пойдзе. Уся гэта разрадка з Еўропай тады. Цяпер таксама ў яго ж вялікая зацікаўленасць, каб гэты працэс працягваўся. Нават яму гэта патрэбна болей, чым Трампу. Трамп у сваёй радзе міру, я думаю, цалкам можа абысціся без Лукашэнкі. Тым болей, што беларускі аўтакрат, нават калі паедзе там на чарговую гэту тусоўку, наўрад ці ён шчодра пачне адшпіліваць там мільярды на аднаўленне газы і гэтак далей. Не на таго натрапілі. Таму тое, што Коул у Мінску, будучы вось учора казаў, што ой, як мы там чакаем Лукашэнку, дачакацца не можам. Канешне, гэта проста хітрыкі дыпламатычныя, як і гэты зварот там паважаны прэзідэнт, і тое ж вяртанне амбасады, якое абмяркоўваецца для Лукашэнкі. Думаеце, яму важна, каб беларусам лягчэй візы амерыканскія было атрымліваць? Ды начхаў ён на гэта. Яму важна тое, што гэта знак павагі, нейкая прыкмета легітымацыі. Вось прыехаў амерыканскі амбасадар, даверчыя лісты уручыў. Гэта значыць, яго прызнаюць. У Лукашэнкі ж вось гэты глыбока сядзіць комплекс нелегітымнасці яшчэ з 2020 года, калі ён хатняй гаспадыняй
Украіне фактычна прайграў, і таму вось гэтыя знакі павагі ад амерыканцаў, пачынаючы ад запінак і сканчаючы вось вяртаннем амбасады, запрашэннем у гэту раду міру, яны для яго вельмі важныя. І заўважце, са словаў Коула, Лукашенко згадзіўся, што будзе ў адным з наступных пасяджэнняў гэтай інстытуцыі удзельнічаць. Між тым хачу нагадаць, што нейкі час таму быў такі вокрык з Масквы. Там некалькі галасоў, натуральна, па адмашцы Крамля гэта было зроблена, папярэдзілі, што не трэба загульвацца з амерыканцамі, што гэта падступныя імперыялісты, і ад іх заўжды можна чакаць нейкіх брыдкіх рэчаў. Лукашенко, нягледзячы на гэта, вось цяпер абяцае Вашынгтону, што ён прыляціць на нейкі саміт міру. Ну, трэба яшчэ паглядзець, дзе будзе адбывацца гэта мерапрыемства, таму што пагроза ордэра, які можа быць выдадзены ў любы момант, азначае, што вось некуды ляціць Лукашенко, прызямляецца, і замест кветак яго там з кайданкамі могуць сустрэць. Таму ён яшчэ будзе добра пралічваць, куды можна паляцець, а куды нельга паляцець. І калі Владзімір Пуцін, напрыклад, нават ужо маючы гэты ордэр лётаў у Манголію, монголы не наважыліся яго арыштоўваць. Яны шчыра, дарэчы, прызналіся, што там 90% нафтапрадуктаў атрымліваюць з Расіі, куды ж тут арыштоўваць. Ну і потым гэта Пуцін, гэта кіраўнік ядзернай дзяржавы. А Лукашенко, у яго ж, канешне, вагавая катэгорыя ў міжнароднай палітыцы значна меншая, колькі б там яго Коул не падхваліваў. І, адпаведна, рызыка недзе паляцець і падзаляцець, патрапіць на нары значна большая, чым у Пуціна. Так што ён яшчэ будзе вельмі і вельмі узважваць. Ну, але гэта ягоныя праблемы. Факт тое, што вось амерыканцы яму такім чынам падгульваюць, яны спрыяюць у пэўнай ступені ягонай легітымацыі, і гэта для Лукашэнкі стымул. Таму я не выключаю, я закругляю сваю думку, пытання пра рэпрэсіі. Я не выключаю, што ў пэўнай ступені, хаця толькі лянівы не сказаў, што Лукашенко траўмаваны там 20-м годам до конца жыцця, гэта сапраўды так, і таму і маштаб рэпрэсій большы, чым там пасля плошчы 10-го года, напрыклад, ці пасля плошчы 6-го года. Таму тут пытанне, ці зможа цяпер адкруціць Лукашенко. Я думаю, што, канешне, нейкіх ліберальных эксперыментаў ён ужо до конца свайго кіравання ставіць не будзе, але зменшыць маштаб рэпрэсій гэта рэальна, таму што, ну, груба кажучы, народ ужо запалоханы, цяпер не абавязкова браць у такіх колькасцях, людзі і так ужо ведаюць, што за нейкі лайк у Фейсбуку ці ў іншай сацыяльнай сетцы можна загрымець на нары. Яны ўжо, калі заўтра пачнуць там у 2-3 разы меней арыштоўваць, то гэта не значыць, што вываляць на вуліцы і новыя пачнуцца пратэсты. Таму нават чыста рацыянальна Лукашенко можа ў некалькі разоў гэтыя рэпрэсіі зменшыць, і гэта ўжо будзе, ну, тут гэта слово прагрэс, канешне, яно недарэчы, но але гэта будзе магчымасць беларусам у краіне ўздыхнуць трошкі вальней. Зразумела, давайте, может быть, трошечку у бок, хотя гэты аспект таксама вот у вашым апошнім матэрыяле, які я звяртаю яшчэ раз увагу на портале інфармацыйнага канала інфармацыйнага агентства «Позірк» размешчаны. Вы звяртаеце увагу на тое, што ось мы прывыклі до таго ўжо, ну, спачатку здзіўляліся, зараз уже не здзіўляемся, што суправаджае гэтую дэлегацыю, перамовах удзельнічае кіраўнік КДБ Терцель. Хотя здавалася б, міжнародны ўзровень, тут павінны быць міністр замежных спраў, але міністр замежных спраў гэтым разам, папярэднім разам некуды яго накіравалі куды там в Афрыку ці куды яго там скіравалі, гэтым разам адправілі на польскую мяжу з глаз далой, как пажартавала Роза Турарбекова учора у нас у эфіры. Што вам бачыцца, чаму так адбываецца, якая мэта была падчас візіта Коула менавіта на польскую мяжу адпраўляць Рыжанкова з нейкімі там заявамі про тое, што давайте тут открываць канал там сувязі ўсхода і захаду?
Тут я бачу некалькі цікавых момантаў. Па-першае, мы бачым, што Міністэрства замежных спраў фактычна адхіленае ад працы на амерыканскім трэку. Там працуе Рыбакоў, прадстаўнік у Амерыцы, дыпламат дасведчаны, і сапраўды Іван Церцель, генерал Церцель, кіраўнік КДБ, таксама можна яго бачыць за сталом гэтых перамоваў. Па-першае, Лукашенко замежную палітыку ўвогуле звёў да прымітыву. Амбасадары найперш там трактары павінны прадаваць і гэтак далей. Ну і плюс сам Максім Рыжанкоў, ён не выглядае моцнай фігурай у параўнанні з нябожчыкам Макеем, канешне, гэта вельмі слабы кіраўнік Міністэрства замежных спраў. Ён болей як прапагандыст выступае, сварыцца з суседзямі. Хаця гэтым разам вы сапраўды адзначылі, што ён у берасці там на мяжы такім зазывалам выступаў. Ой, у нас же такія транзітныя магчымасці, вы такія, маўляў, дурні, ну я сваімі словамі пераказваю, што імі не карыстаецеся. То бок, вось такую функцыю трошкі камічную ён выконвае. Да, я думаю, што выбачаюся, што перабіваю. Думаю, што калі б дзеля масоўкі яму прадстаўнікоў польскіх і літоўскіх перавозчыкаў паставілі, гэта б выглядала ўвогуле вельмі так адпаведна. Ну так, про перавозчыкаў можа яшчэ згадаем потым, таксама там цікавы момант. Я скончу адказваць на ваше пытанне. Дык вось, па-першае, Лукашенко звёў у прынцыпе роль МЗС да такой вось абслугі, да ролі нейкіх каміваяжораў, так бы мовіць. Па-другое, і цяперашні кіраўнік выглядае слабай фігурай. Ну і па-трэцяе, паколькі паліцэйская дзяржава, то і ў перамовах такую вагу маюць спецслужбы. Лукашенко ж сам, выступаючы ў снежні на ўсебеларускім так званым народным сходзе, казырнуў, што мы ж туды сотні шпіёнаў засылаем. Ну, ён паводле сваёй звычкі, канешне, перавялічыў, але тое, што адбываецца інфільтрацыя гэта кантынгенту і завербаванымі нейкімі людзьмі, гэта не выклікае сумневу. Мы ж ведаем, што, напрыклад, тая ж Паліна Шарэнда-Панасюк, калі выйшла, яна адразу на прэс-канферэнцыі ў Вільні заявіла, што яе завербавалі, далі мянушку Эдельвейс, ці псевданім там Эдельвейс і гэтак далей. Але ж можна дапусціць, што не ўсе прызнаюцца. Некаторых жа, мы ведаем, кейсы расколвалі праз шмат гадоў, толькі там у Польшчы, напрыклад, не буду тыцкаць пальцам, але вы ведаеце гэтыя прыклады, а кагосьці і не раскрылі. Так што гэта адзін момант, чаму генерал Церцель актыўна удзельнічае ў гэтым працэсе. Ну і па-другое, зноў жа, Лукашенко гэтага не ўтойваў, што пэўныя фігуры закідаюцца ў гэта эмігранцкае асяроддзе, каб там стварыць нейкі раскол, нейкую канкурэнцыю, нейкую там спаборніцтва за рэсурсы. Я думаю, менавіта з такім разлікам выпусцілі Сергея Ціхановскага ў свой час, і мы памятаем, што пэўныя інцыдэнты былі. Ну, праўда, ён, відаць, зрабіў з гэтага высновы, цяпер паехаў у Амерыку і там ціха займаецца нейкімі справамі, вывучае англійскую мову. Але на пачатку ён навёў шораху, так бы мовіць. Ну, але гэта да канца не спрацавала. Потым Лукашенко зноў жа ў снежні на тым самым сходзе, пасля выхаду з вязніцы Бабарыкі і Калеснікавай казаў, ён жа тлумачыў сваім ястрабам, чаму ён такі гуманны раптам стаў. Яны ж, маўляў, паедуць у Нямецчыну, створаць там альтэрнатыўны цэнтр, пачнуць цяганіну за рэсурсы. Вось будзе, маўляў, раздрай яшчэ большы сярод гэтых, як ён называе, збеглых. Ну і таксама гэта не спраўдзілася, як мы бачым. Бабарыка ва ўсякім разе шчыльна контактуе со Святланай Ціхановскай, сустракаўся з Франкам Вячоркам, ён яму, я думаю, палітінфармацыю добрую правёў, таму што мы бачым эвалюцыю, нават рэвалюцыю, я б сказаў, у параўнанні з тым, як ён адказваў на крымскае пытанне некалі, і нават пасля вызвалення адразу ва ўкраіне, і тое, як цяпер стаў па сутнасці на антырасійскую пазіцыю, падтрымлівае санкцыі, якія за вайну уводзяцца.
то бок з ім патрэбная праца праведзена. Ну і гэта я утрырую, ён сам жа разумны, разважлівы, канешне, чалавек. Карацей, і гэты кейс, гэтая задумка беларускіх спецслужбаў не спрацавала. Ну але гэта не значыць, што яны спыняць свае намаганні, свае высілкі ў гэтым кірунку. Ну сапраўды так. Ну што ж, вы узгадалі пра тое, што ну как бы ёсць абяцанне запрасіць Лукашенку у Вашынгтон там ці куды там у ЗША. Будзем працаваць над гэтым пытаннем, сказаў Кол. Магчыма, вернецца амбасады, як і беларуская тады ж адпаведна таксама у ЗША. Але і ёсць яшчэ адна плюшка, якую не атрымаў рэжым. Гэта зняццё санкцый з банкаўскай сферы, не ўсей, безумоўна, але з пэўных банкаў. І як вы ацэньваеце гэтыя вось эканамічныя плюшкі, якія атрымаў Лукашенко і рэжым Лукашэнкі ад амерыканцаў? Гэта, канешне, мае значэнне, але я б не перавялічваў. Ну, што тычыцца банкаў, там будуць аблегчаны нейкія аперацыі, але ўсё адно выкручваюцца, там замест долара юань выкарыстоўваюць, там праз Турцыю, праз Кыргызстан нейкі шэры імпарт у Беларусі ішоў, магчыма, ідзе дасюль. То бок, ну, гэта проста трошкі даражэй атрымліваецца, але, ў прынцыпе, і так ужо прыстасаваліся, адаптаваліся да санкцыяў беларускія ўлады, там прадпрыемствы і гэтак далей. Таму пэўная палёгка, але не надта вялікая. І, дарэчы, вось, вяртаючыся, я трошкі не дагаварыў пра Рыжанкова, пра гэтага міністра, чаму яго менавіта цяпер на мяжу адправілі, таму што беларускія ўлады бачаць, што без змякчэння палітыкі Еўропы гэтыя амерыканскія санкцыі не даюць жаданага плёну. Вось на Калій нібыта ўжо падчысцілі хвасты, гэтым разам уже ніякіх не засталося абмежавальных мер з боку штатаў. Але як яго вывозіць? Дасюль ён ідзе ў Кітай вагонамі, або, наколькі я ведаю, гэта Белпол звесткі такія нейкі час таму выкладаў, што праз Іран нават, аказваецца, праз нейкі там порт іранскі у Кітаі ішоў Калій. Ну, цяпер такая калатнеча у Іране, што, я думаю, каюк гэтаму маршруту. Карацей, галаўны боль з гэтым транспартам, з экспартам Калію. Некалі ж была Клайпеда побач, тут літоўская, і гэта самы зручны быў, самы танны маршрут. І, канешне ж, Лукашенко хацеў бы, каб Еўропа і Літва ў прыватнасці змякчыла сваю пазіцыю. Вось таму Рыжанкоў на мяжы і заклікаў еўрапейцаў: адумайцеся, маўляў, ідзіце да нас, давайте, мы гатовыя, гэта вельмі выгадны праект. Так ужо там пераконваў. Ну, але ж гэта не словамі, а справамі трэба пераконваць. І наконт літоўскіх, дарэчы, перавозчыкаў вы ў гэтым кантэксце узгадалі. Тут, відаць, Лукашенко сабраў сваіх, як у той камедыі Гоголя «Да нас едзе рэвізор» з Вашынгтона, і хуценька арганізавалі, як вы ведаеце, сустрэчу гэтых літоўскіх, а таксама польскіх перавозчыкаў з прэм'ер-міністрам Турчыным і паабяцалі там цягам тыдня знайсці вырашэнне гэтага пытання. Так што падварушыліся. У гэтым плане таксама, як мы бачым, амерыканскі станоўчы ўплыў мае месца. Ну, але ў цэлым Коул жа у Вільні перад тым, як ехаць у Мінск, сустракаўся з тамтэйшай прэм'еркай Інгай Ругінене, і тая скардзілася на Лукашэнку, на гэтыя метэазонды з цыгаретамі, ўсё гэта называла гібриднай вайной. Так што пакуль у Вільні большасць палітыкаў настроены па-ранейшаму жорстка. Але вось што я заўважыў, Коул там у Вільні не толькі з прэм'еркай сустрэўся, але з 3 дэпутатамі, якія тапілі якраз за разблакаванне гэтага маршруту на Клайпеду. Яны казалі, што санкцыі на угнаенні беларускія толькі Пуціну карысныя, а для Літвы яны абарочваюцца стратамі. І я думаю, што не выпадкова Коул ахвяраваў час на гэтую сустрэчу. Магчыма, штаты ўсё ж такі рыхтуюць ці зандуюць ва ўсякім разе глебу пад варыянт транзіту праз Клайпеду.
пакуль што літоўскія палітыкі узмоцнена адмаўляюць, што на іх ідзе нейкі ціск, ну але жыццё паказвае, што калі нехта надта нешта адмаўляе, то насамрэч за кулісамі ўсё можа быць наадварот. Так што пасочым яшчэ і за гэтым сюжэтам. Ну так, сапраўды, вот гэты момант вельмі цікавы. Ну, па-першае, ужо паведамляюць літоўскія СМІ, з Дэлфі, здаецца, паведаміла, што вось гэтыя дэпутаты, якія сустракаліся з Коулам, то па інфармацыі Дэлфі, і Коул, здаецца, сам гэта пракаментаваў, што яны самі напрасіліся і дамагаліся гэтай сустрэчы з ім, каб вот данесці гэтую думку. У той жа час прэзідэнт Літвы Гінтаўтас Наўседа зараз выказаўся, што нягледзячы на ўсе вось гэтыя плюшкі, якія ЗША раздае эканамічныя, там санкцыйныя, Лукашенку здымае там санкцыі і гэтак далей, то у Літвы Еўрасаюза будзе працягвацца тая пазіцыя, тая палітыка, якую яны прытрымліваюцца, якую яны зараз і маюць. Это ўсё ж таки жорсткая і такая мэтанакіраваная пазіцыя до такого ціску можа быць сілавога і гэтак далей. Але наколькі вось вы лічыце, таму што я чытаў сёння, да прыкладу, меркаванне Апейкіна, які сцвярджае, што у еўрапейскіх інтарэсах ўсё ж таки паступова пайсці таксама амерыканскім шляхам, бо гэта працуе на еўрапейскую бяспеку найперш, вось ўсё ж таки спрабаваць наладзіць кантакты, гэтыя ж транзіты і гэтак далей. То бок, наколькі ўсё ж таки ваш погляд будзе мяняцца еўрапейская пазіцыя? Пачнем з Літвы. Вось Наўседа, ён такі ястраб, ярка выражаны, але Літва нейкі час таму вяла перамовы са штатамі пра іх вайсковы кантынгент. Штаты летась увосень заявілі, што хочуць скараціць сваю прысутнасць у краінах Балтыі. Я вось не ведаю, як на гэты момант выглядае, але уявім сабе, што амерыканцы, Лукашенка іх пераканаў, а можа яны яшчэ і захочуць купіць гэты калійны актыў неатрынежаны, які Лукашенко ім прапанаваў, і тады іх зацікаўленасць узрасце. І вось яны могуць паставіць пытанне перад Вільняй у такой плашчыні, што мы можам не выводзіць свае войскі, наадварот, нават павялічыць сваю прысутнасць, але давайце тады з Клайпедай вырашым пытанне. І вось у гэтай сітуацыі я не ведаю, як сябе літоўскае кіраўніцтва стане паводзіць, таму што гэта для іх пытання бяспекі, магчыма, баш на баш нейкі размен адбудзецца. Ну, гэта мая версія, гэта пакуль віламі па вадзе пісана. Што тычыцца Еўропы, то пэўныя кантакты ёсць. Нейкі час таму ў прэсу пратачылася паведамленне постфактум, што даволі высокі чыноўнік французскага МЗС быў у Мінску. Раней летась увосень прыязджаў таксама прадстаўнік нямецкага МЗС, і зандаж глебы ў гэтым кірунку ідзе. Ну, але ж пакуль працягваецца вайна, то нейкай рэзкай змены палітыкі еўразвязу чакаць не выпадае, таму што большасць санкцый уведзена за вайну. Ёсць і іншыя, но але тут мяч на баку рэжыма Лукашэнкі, таму што давайте вось прааналізуем, што найболей баліць Еўропе, асабліва суседнім краінам. Вось тыя ж гібрыдныя, як кажа Ругінене, атакі пры дапамозе метэазондаў, мігранцкі гэты ціск, тое, што на Польшу, на Літву, на Латвію, на межы гэтых нелегалаў як мінімум прапускаюць, а кажуць, што яшчэ і навучаюць іх і спецыяльна падвозяць да мяжы. Ну, цяпер гэтых метэазондаў, гэтых балонаў з цыгарэтамі стала нібыта меней, мігрантаў таксама меней. Тут трэба назіраць за гэтым трендам. Ці гэта сезонныя нейкія ваганні, ружа вятроў змянілася, можа, ці гэта ўсё ж такі спробы рэжыму неяк змякчыць гэту сітуацыю. Я думаю, ад гэтага будуць залежаць і крокі ў адказ ад еўрапейскіх суседзяў і ад Брусэлю таксама. Вось, напрыклад, балючае для Польшчы пытанне – гэта
вызвалення Анджея Пачобута. І палякі ж пайшлі насустрач, летась увосень адкрылі 2 памежныя пераходы, пакуль што ходу адказ з боку рэжыму Лукашэнкі няма. Так што і тут мяч на іх баку. І Рыжанкову не трэба там стаяць з рупарам на мяжы і клікаць і казаць, якія мы хорошыя. Вы зрабіце пэўныя рэчы, ці перастаньце рабіць нейкія брыдкія рэчы, і тады зусім іншая, напэўна, будзе размова. Ну что ж, сапраўды з гэтымі зняццямі санкцый там некалькі ёсць цікавых таких момантаў, ці сапраўды амерыканцы так адмыслова пажартавалі над Лукашэнкам ці не, паглядзім, час пакажа. Віктор Малішэўскі ў сваім фейсбуку звярнуў увагу на тое, што з тых банкаў, з якіх знялі санкцыі, той же самы банк развіцця, это тыя банкі, якія мусілі выплачваць дывідэнды па еўрабондах, да прыкладу, і не выплачвалі некалькі гадоў, тому что ну так санкцыі ж мы тут не можем нічога выплаціць, а зараз санкцый няма, і там на некалькі мільярдаў, здаецца, выплат Малішэўскі піша назапасілася, і вот што яны зараз будуць рабіць, выплачваць. У той же самы час, скажем, Ігор Тышкевич звяртае увагу на тое, што не знялі з санкцыі з тых банкаў, якія хацеў бы Лукашенко. Гэта тыя, якія могуць займацца і займаліся раней там рознымі цікавымі схемкамі. Аружейка таксама, як піша Тышкевич, засталася па-за межамі гэтага вот працэсу па зняццю санкцый. Санкцыі засталіся. Але давайте на завяршэнне іншае. Вы ўзгадалі такую цікавую тэму у звязку з КДБ і Церцелем. Інфільтрацыя такога адмысловага кантынгенту гэбіскага у дыаспару. І з гэтай нагоды я б хацеў ваше меркаванне спытацца. Учора было распаўсюджанае такое фото Анжалікі Мельнікавай, якія даслалі невядомы, як ён патлумачыў, аккаунт, з якім ён раней не перапісваўся, украінскаму блогеру Балаганаву. І вось ён некалькі дні 2 трымаў, не ведаў, хацеў пацверджання, бо невядомы, хто яму гэта даслаў, не ведаў гэтага чалавека, але ўсё ж таки выклаў. І журналісты паспрабавалі праверыць гэтыя фоты, гэтую інфармацыю, і прапускалі самі фоткі праз аналіз, наколькі там штучны інтэлект, там ці не. І ўвогуле Еўрарадыя тэлефанавала ў той фітнес-цэнтр, дзе нібыта трэніруецца. Ну і выглядае на тое, што сапраўды яна. Правда, подозрения былі, что Мельникова у Мінску і знаходзіцца і жыве сваё лепшае жыццё, як жартуюць у соцсетках. Але вам не падаецца дзіўным, что вот менавіта зараз, вот любимое журналістскае пытанне, да, чаму вот менавіта зараз гэтыя фоткі з'явіліся, былі выкінутыя у сеціва? Ну, тут цяжка сказаць. Па-першае, пра тое, ці сапраўдныя гэтыя здымкі, ці там папрацаваў штучны інтэлект. Я пачытаў розныя меркаванні, тут пункты погляду разыходзяцца ў розных экспертаў. Ну, я тут зусім не эксперт, таму не ведаю, каго слухаць. Трэба пачакаць, каб нейкі эксперт з экспертаў, мусіць, зрабіў сваё заключэнне. А так, гэта надта далікатная, надта чуллівая тэма, каб на ёй спекуляваць. Таму я не бяруся пакуль што разважаць, яна ці не яна. У прынцыпе, штучны інтэлект, канешне, рэч такая, што сёння што заўгодна можна зрабіць, нездарма яго так баіцца Лукашенко. Ну, хай сабе баіцца, мы, я думаю, яго будзем выкарыстоўваць на карысць. Ну так, сапраўды, можа быць і рана, хаця шмат абмеркаванняў і раней было пра тое, што ўсё ж такі тое, што яна ўсё ж такі была агенткай, што яна зараз вярнулася ў Мінск і как бы жыве. Ну, паглядзім, як яно будзе развівацца, тым больш, ну чаму, коль столькі часу, амаль год, это ж вот набліжаецца гадавіна яе знікнення, амаль год нічога не было, і тут вось такі раптоўны закід. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца са спадаром Александром, заўсёды цікава з ім размаўляць. Ну, думаю, што не апошні раз, нават не думаю, а перакананы ў гэтым. І дзякую на сёння. Палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі быў у нас у эфіры. Подписывайтеся на яго телеграм-канал, заходзьце на «Позірк», читайте яго артыкулы, ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, хотя б для того, каб не пропустить наши наступные
наступныя эфиры са спадаром Александром. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.